Сябры, калі на выходныя вы раптам не ведаеце, куды падасца, чтоб цікава паглядзець, успомніце, што 8 кіламетраў ад мінскай кальцавой дарогі знаходзіцца вёска Гарадзішча, дзе ёсць валы старога горада Менска і працякае рэчка Менка. То паедземце паглядзім. Вось тут у вёсцы Гарадзішча захаваліся валы пад 15 метраў вышынёй, каля 2 гектараў плошчы, і некалькі гадоў тут працуюць археолагі, і яны выйшлі на сапраўдную сенсацыю. 2 гады таму назад, у 2024 годзе, археолагі зрабілі такі глыбокі раскоп, раскапалі цэлы фрагмент вала абарончага і выйшлі там в падмурках на аснаванне абарончых сценаў. Там гэта былі такія дубовыя палі, которые былі зложаныя ў клеці. Што такое клеці? То есть 2 бервяна прадольных, 2 бервяна папяречных, і так вот квадратиками, клецямі і будавалі абарончыя сцены. У таўшчыню былі 2 клеці, і так вот они гналі по гэтаму самому валу. Што самае цікавае, што гэты дуб взялі на проду, і згодна з сучаснымі тэхналогіямі і методикамі выйшлі, што гэты дуб быў зрэзаны аж у 997 годзе. Такім чынам наш Менск пасталеў на 70 гадоў. І ў святле апошніх знаходак археалогіі ёсць некалькі прынцыповых момантаў. Па-першае, Менск это был не просто пагранічны горад полацкага княства, гэта был паўнацэнны горад са сваім гандлем. Чаму? Таму што тут быў водараздзел рэкаў, которые цеклі ў Чорнае море, і водараздзел рэкаў, которые цеклі ў Балтыку. То есть тут праходзіў шлях з варагаў у грекі. Людзі да этой пары ў сябе, калі на агародах садзяць там бульбу, садзяць, можа быць, цыбулю якую, яны да этой пары знаходзяць тут арабскія дырхемы. Я ўжо не кажу пра черепкі нейкія, я ўжо не кажу пра нейкія там гліняныя посуд, напрыклад, там 10-11 стагоддзя. То есть іншымі словамі, гэта быў вельмі багаты в плане гандлю горад. І другі прынцыповы момант, ведаем легенду ще з 19 стагоддзя, што Рагнеду з Ізяславам пасля замаху на Владимира саслалі ў горад Заслаўе. Там ёсць замэчак, то як бы там они жылі, но па апошняй археалогіі ёсць все большее меркаванне, што Ізяслав жыў тут, вот в этом гарадзішчы, в этом замчышчы. І што калі вот это зрубленыя дубы былі 997 года срублены, то якраз это часы Ізяслава. То есть Ізяслав асеў тут в этом месцы, і он выдатна разумеў, што трэба абстрагироваться, так сказать, ад свайго бацькі шалёнага, і таму ён паступова разбудоўваць гэты самы Менск, і Менск становіцца яго цэнтрам. Вядома, это пажарышчы 1067 года, бітва на речцы Неміга. Вядома таксама пажарышчы 1084 года, калі Владимир Мономах прыйшоў і спаліў Менск. Але падобна на тое, што Менск пераехаў з гэтага Менска на Свіслач толькі на пачатку 12 стагоддзя. То есть это не было праз катаклізмы, не было праз разарэнні, а праз тое, што калі Глеб Менскі, уласнік аддзельнага княства, умацоўваў сваю сілу, ён зрабіў сваю рэзідэнцыю больш у 2 разы замак на Свіслачы, і паступова мясцовыя людзі зразумелі, што тут нема ўжо што лавіць, трэба перасяляцца уже вдагонку за князем. І на пачатку 12 стагоддзя людзі пераехалі на новае месца, туды, дзе зараз знаходзіцца сталіца Беларусі. Такім чынам, маем тут протагорад, маем пачатковы перыяд Менска, ну а з 12 стагоддзя уже Менск на новым месцы, дзе зараз ёсць наш Мінск. Вось сёння на верхняй частцы Менскага гарадзішча мы бачым, працуюць археолагі. І нават сёння была сенсацыя. Чаму сенсацыя? Таму што знайшлі агаркі, абуглены посуд драўляны 11 стагоддзя. Это ёсць вельмі рэдкая знаходка, вот гляньце, як ён выглядае. Цікава, што гэтая тысячагадовая талерачка захавалася дзякуючы пажарышчу, который тут быў на замку, тому што калі б не пажар і не абугленне, яна бы просто згніла. А так вот дайшла до нашых дзён. Ну таксама мы можам бачыць з вами венчыкі ад посуду таксама 11 стагоддзя. Сябры, і літаральна ў некалькіх сотнях метраў ад валоў старажытнага Менску ёсць цудоўны музей, который так і называецца музей Стары Менск. І хочу сюды запрасіць. Просто чароўны куток, у котором вы знойдзеце просто масу цікавейшай інфармацыі пра жыццё нашых дзядоў, нашых прадзядоў 10, 11, 12, 13 стагоддзяў. Дарэчы, кантакты гэтага цудоўнага месца, сайт, Instagram і таксама TikTok. Ну і вось мы з вами стаім каля макета старога Менска. Тут выразна відаць вот мыс, там стары замак, стары фрагмент, вторая частка. А вось тут уже большы замак, который будуюць князь Ізяслаў, сын Рагнеда і Владимира. І вот тут таксама відаць рэчачка, гэтая Менка. Што важна, яшчэ раз паўтарюся, што на адлегласці 950 метраў была Менка рэчка і рэчка Вязань. Менка несла свае воды праз Пціч у Чорнае море, а Вязань таму Нёманы далей у Балтыку. То есть, іншымі словамі, тут стаяў водараздзел,
і розніца паміж гэтымі рэкамі была менш за кіламетр. То есть перецягвай волакам лодкі гандлёвыя, караблі і гандлюй на здаровечка. Вот праз гэта, праз тое, што знаходзіліся волакі і можна было браць даніну, браць падаткі, праз гэта Менск просто выбухова развіваецца. І дзядзькі вот з такімі щитамі і вот з такімі мечамі викинги стагоддзямі плавали дракарамі па гэтых рэках шляхам з варагаў у грекі. Вы знаете, долго я думал и гадал, а чым могли гандляваць эти самые варяги, то есть что могли продавать гэтыя викинги, чым они могли здзівіць той Константинополь, потому что Константинополь это был центр гандлю, это был хаб, куды сцікаўся товар из Китая, из Персии, из там азиатских краинов, то есть там было все. Что могли прапанаваць гэтыя барадатыя варвары? Может быть мех, пушніну, может быть нешта іншае, але самый галоўны товар, который они привозили на рынке Константинополя, это были рабы. Ну вось барадатыя дзядзькі вот на таких дракарах, на таких лодках плавали у гэтых мясцінах. Дарэчы, чым адрозніваецца баявы дракар ад гандлёвай лодкі? Тым, што на баявым ёсць гэты вот смок-дракон, а на гандлёвай лодцы няма. То есть плывуць яны на гандаль, кепска згандлявалі, думаюць, мала грошай яны зарабілі, ставіць гэты вот смока і пашлі здабываць сабе гэтых самых рабоў. А рабы на рынках Константинополя каштавалі недзе пад 40 арабскіх дырхемаў. Вось тут ёсць калекцыя старых арабскіх дырхемаў, самы старэйшы з іх датуецца 893 годам, то есть у гэтых мясцінах гандаль шоў яшчэ з канца 9 стагоддзя. Цікавы момант. Донца з гербам князя Ізяслава знайшлі не ў Заслаўі, дзе па легендзе жыў Ізяслаў разам з мамай Рагнедай, а менавіта на Менскім замку. Вот гэта донца ёсць тут у калекцыі, і нават скажу, што там знайшлі 2 донца. А пры будаўніцтве гэтага музея тут на дзялкі знайшлі цэлых 10 вот таких вот гербоў князя Ізяслава. А вось гэта той самы шахматны конь, про который мы з вами казалі на Мінскім замчышчы, зроблены з рога лася і знайдзены ў слаях 11 стагоддзя. То есть, іншымі словамі, калі не было яшчэ ні Варшавы, ні Масквы, ні Вільні, то нашыя продкі ўжо ў шахматы гуляліся. А вось гэта кавалак дуба, з которого клалі сцены Менскага замка. І вось калі археолагі взяли на аналіз, правялі навуковае даследаванне, аказалось, што ён быў зрэзаны ў 997 годзе. Іншымі словамі, мы маем дату, больш старую дату заснавання Менска. І чаму мы можам казаць пра пераемнасць гэтых двух Менскаў, то есть старого, который стаяў на гарадзішчы, і таго, который з'явіўся ў 12 стагоддзі на рэчкі Свіслач. Вельмі проста, таму што назва адна і тая, што людзі жылі ў адным Менску, а пасля пераехалі ў іншае месца і назву забралі з сабой. Таму гісторыя нашага горада ўжо даказана больш за 1000 гадоў. Я тут нагаварыў лішняго і таму патрапіў у поруб вот у гэтых колодках. Але, ведаце, моя компания цудоўная, князь Сіслав Бречеславович по прозвищу Чародей, который, до речи, мог становиться и ваўком, и соколом, и туром с золотыми рогами. Князь Изяслав Киевский запросил на переговоры Всеслава Чародея и крыж целовал, что он не зацепить. Але калі Гены пераправіўся на човне со своим сыном, то и Всеслав, и его сын был заарештованы, отправлены в Киев и там посажены у поруб. 14 месяцев князь Сіслав сидел у порубе, без асаблівай надзеі, але так сталася, что на Киев напали половцы. То есть Бог не прабачыў клятого преступника. И Изяслав пошел с войском у степ, и там был разбиты. Половцы подошли до Киева, и вот тогда киевляне вспомнили, что в порубе сидит легендарный князь, славный вояка Всеслав Бречеславович. И они взяли сякеры, порубали этот поруб и выпустили на свободу Всеслава. Даспех крылатого гусара – это была лепшая кавалерия Европы 17 стагоддзя. И они приводили в жах и в панику войски и Османской империи, и шведскую армию, и татары, и турки, и кого только они в панику не приводили. Ну и нават тут можно побачить репродукцию картины «Битва под Оршей». Вот тут старые артиллеристы, вот выше рыцарство в доспехах на конях, ну и іншие славные воины Великого княжества Литовского. А слабо попить гарбатки у мэблях и у сервизах 19 стагоддзя. У музея Стары Менск такое магчыма. Сапраўдны гонар калекцыі – это вот гэты англійскі гадзіннік 1795 года. І што цікава, механізм працуе і гадзіннік паказвае добры час. Таксама унікум калекцыі – гэта ёсць Біблія 1630 года. Карацей, прыязджайце сюды, запрашайце гасцей, каб наведаць валы старадаўняга замка, а таксама цудоўную лакацыю Стары Менск.